Угу. Маленький, он просто... Может, ближе под свет все-таки. Давайте. Вот когда вы начали рождественские выпуски, еще, наверное, в 20-м, году, да. я подписана была на Байкультуру. Какой? А я еще 2,5 недели тому назад в детском саду у себя продвигала белорусскую мову с помощью ваших сказок. Дякую. Какой вам? Да. Такі успоміни з самого дитинства. Дякую вам, що прийшли. Да. Тримайтеся. Все буде. Ви дочекаєтеся добрих часів, сподіваюся. Да. Мені здається, що кожен, хто думає про переїзд, його чакае нейкі бар'ер, да? І у мяне у вялікай ступені гэта было менавіта так. Я думаў пра тое, што што я буду там рабіць? Увогуле, гэта іншае жыццё, іншая краіна, іншая культура. Каму я там патрэбны? І гэта вельмі как бы спыняла, асабліва ў маім узросце. Але калі жыццё ўжо само, ну вось так спрацавала, што я апынуўся тут, ну і всё, ты прымаеш гэта і можна жыць. Ну что? Ой. Привет. Друзья, мы находимся в собачьем городе. Собачий он не потому, что здесь собачий холод или здесь злые люди. Просто в Тбилиси очень-очень много вот таких вот милых собак. И они в меньшей ступени собаки, чем некоторые люди. Першае, што мяне, калі прачнуўся, вот, ну, я позна ноччу засяліўся там у гатэль невялікі. І першае, што я адчуў, што гэта цёпленька. Я выйшаў на вуліцу і раптам сам сябе злавіў на тым, што я усмешка не сыходзіць з майго лица, што я іду налево, направо і усміхаюся. Гамардзёба! Мне здаецца, што вось грузінская ментальнасць, як і мастацтва грузінскае, у тым ліку, як і іконы грузінскія, яны адлюстроўваюць вось душу гэтага народа, такую вельмі простую, наіўную ў лепшым сэнсе гэтага слова, і нават дзіцячую. Карацей, хлопцы, будем гэта есці яешню. Мы знаходзімся у такой кватэрцы, якую ось я уже другі месяц пайшоў даволі паспяхова, как бы, да, здымаю. Гэта наша кухня, на якую я з пункту гледжання эканоміі сродкаў, да, асабліва па рэстаранах не ходзіш, а гатуеш сам. Это Кока-кола, но пить ее детям нельзя. Мы ездим увогуле, Никита, это самое, на этот Самгори, на рынок. И там это чачи за 3 рубля вообще. И нормально. Неяк скромненько трымалась на троих. Ну ладно, ничего, там уже, если что, зайдем, перекусим. Пробачьте. Видите, что я упершыню я зразумеў, што я тут стаў спаць. Бо вось гэта паветра іншае. Там грузіны жывуць, можа, не вельмі там багата, але, блин, ну неяк нармальна, неяк свабодна. Меня возьмите. Может,
сказать вам что? Может, пытанні некие есть одразу? Каб мы уже так не сядзелі, як там у тэатры, бо гэта ж некі іншы фармат. У Тбілісі ўжо два такіх сустрэчы у Тбілісі адбыліся, бо людзі павінны сустракацца, асабліва ў нашай сітуацыі, мне здаецца. Мяне зовут Александр Жданович. 35 гадоў я працаваў у рускім драматычным тэатры імя Горкага, адкуль быў звольнены паспяхова. Што яшчэ вам сказаць? Вёў калыханку амаль 20 гадоў. Там будзе кавалак такой маляванасці, але ўсё ж такі я сёння буду вас мучыць там іншымі нейкімі рэчамі. Адразу пасля майго прыезда я пазнаёміўся з людзьмі, якія дапамаглі мне зрабіць паэтычныя вечары. Дай Бог слепцам глаза вернуть и спины выпрямить горбатым. Дай Бог быть Богом хоть чуть-чуть, но быть нельзя чуть-чуть распятым. Дай Бог не вляпаться во власть и не геройствовать подложно, и быть богатым, но не красть, конечно, если так возможно. Вось гэтыя людзі, Мандельштам, Пастернак, Бродскі, Караткевіч, Быкаў, колькі такіх імён можна назваць людзей сумлення, да? Якія могуць, прыклад якіх можа натхняць. Нават не гледзячы на тое, што ты можаш быць фізічна там знішчаны ці выцеснены з краіны. Усё роўна гэтыя людзі, на мой погляд, яны заставаліся пераможцамі, таму што яны не здраджвалі сваім поглядам жыццёвым. І, дарэчы, вось яны толькі і застаюцца ў гісторыі, не тыя прыстасаванцы, якія пытаюцца выжыць. Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем. Дай Бог, чтобы твоя жена тебя любила, даже нищим. Дай Бог лжецам заткнуть уста, глаз Божий слыша, в детском крике. Дай Бог живым узреть Христа, пусть не в мужском, так в женском лике. Першы мой канцэрт адбыўся такі вось. Адбыўся толькі у камеры номер 34 жодзінскай турмы, калі я стаяў ля парашы. Вось. А мае сукамернікі, цудоўныя мужыкі, яны якраз на гэтых шконках. На гэтых шконках яны абсалютна, як у тэатры, разумееце, так, яны такім амфітэатрам такім расположаны, да? Першы там партэр, бельетаж, балкон, сур'ёзна. Яны там сядзелі, ляжалі. А чого вы не смеетесь? Я думаю, тут смешна. Мне смешна, напрыклад. 8 лістапада гэта была 5-я гадавіна смерці Люды, маёй жаны. У гэты дзень я меней баяўся, чым у іншыя разы, калі я выходзіў там на гэтыя пратэсты. Я прычысціўся і спаведаўся, я ўзяў благаславенне ў свайго духоўнага отца, і я ўзяў крыжык, з якім, такой драўляны крыжык, з якім я ездзіў у Іерусалім з Людай, і прыкладаўся да гроба Гасподня, да, такой, для мяне гэта такая святынька. І я з гэтым крыжыкам такім, і там гляджу, жанчыны нейкія на такіх павышаных тонах, як сказаць, да, размаўляюць з некім, наоборот, такім невялічкім, такім узелёным, да, сілавіком. Вось. І той на іх там орёт. Ну и вось, я сказал, не кричите на женщину. Хопс, как бы, и меня потягнули. А я уже, тогда уже была борода, ну, крыжик, это все. И они так, батюшку схватили. Ты себя в счастливце прочишь, а при Грозном жить не хочешь? Не мечтаешь о холере флорентийской и чуме, хочешь ехать в 1 классе, а не в трюме, в полутьме. Калі я выйшаў на волю, да мяне звярнуўся Сергей Будкін і прапанаваў паўдзельнічаць у такой, как бы, вось, акцыі, да, новае жыццё Маляваныча. Прывітанне, мои дороженькие.
Сёння мы будем чытаць казку Владимира Караткевича «Нямоглы бацька». І так з'явіўся вось гэты праект, спачатку казкі змаляваны, чым потом з'явіўся канал Бэйбус. Вельмі вялікай рацэ ў адным вельмі пустэльным краі, куды ніколі не пранікаў чалавек, жыло шмат кайманаў. А потым пачаўся 21 год, калі атмасфера змянілася. Мы працягвалі здымацца і ў 21-м, 22-м годзе. І, дарэчы, шмат хто у адзін голас, нават з адной інтанацыяй наказалі: а вы ў Беларусі, а вы яшчэ ў Беларусі. Ну, я вырашыў, што я буду да апошняга там. І вырашыў так, а каб бароцца са страхам, я вырашыў так. Чым все время жыць так, як будто на табой гэта сякера, трэба уявіць, што гэта сякера ўжо ўпала. То есть я сабе казаў: ты ўжо ў турме. Ну давай жыць так. Гэта дапамагае, разумееш, ну все, мы ўжо чаго баяцца, ты ўжо там, ты ўжо ў турме. І ведаеш, на нейкі час гэта спрацоўвала. І зараз я ў Грузіі толькі адчуваю, наколькі ўсё роўна там у падсвядомасці, ну гэта ўсё варілася, да, вось гэта вось страх, да, все это. Я съехал, потому что меня уже близко подобрались, да? Реально, да. Ну, стали звонить, вызывать, все это. Я понял, что это кончится как бы плохо, да. Тое, што зараз адбываецца у Беларусі, вакол Беларусі, ў краіне, ну, гэта тыя падзеі, якія вельмі балюча адгукаюцца, да, на кожным з нас. І, ну, как бы нічога не рабіць і маўчаць у гэтай сітуацыі невыносна. А з другога боку, што мы можам, як мы можам уплываць, да, на тыя падзеі гістарычныя, якія зараз адбываюцца. Таму вось гэта самая простая магчымасць, гэта выходзіць на такія акцыі, выражаць салідарнасць з тымі беларусамі, якія застаюцца і не могуць зараз рабіць тое, што мы можам вось у свабоднай Грузіі зрабіць. Конечно, злость и гнев, и все гэта ёсць. Ну, можа, для дзяцей не трэба гэта там расказваць, няхай будзе такі образ маляваныча добрага. Ну, я розны, как і все, я думаю, людзі, а я асабліва такі палярна бываю розны. Конечно, злость и, конечно, гнев. Залаєш ми в злу годину. З верай мне цяжка, я зараз. Я не згубіў яе, не, але некая такая метамарфоза, яна, конечно, адбываецца. І мне шкада таго, што са мной адбываецца, бо я не раблюся лепшым ад таго, што я ось, как бы, да, адказаўся ад нейкіх, як сказаць, міфаў, да, і ці давер'я нейкага ў нейкіх важных для мяне ступенях. Таму я не хвалюся гэтым, можа, гэта не вельмі добра, бо я, можа, у меня сліху такая распущенасць какая-то ёсць такая. Але калі нейкія арыентыры згубіліся, да, я прыслухоўваўся вельмі глыбока да сябе. І там я знаходзіў, ну, вось хлопчыка. Яму я давяряю. Бо мне здаецца, што, ну, чысцей за дзяцей, чысцей за і насамрэч і мудрей за дзяцей нікога няма.
Ведаеце, што адзін чалавек пра сябе казаў, што ён бацька ўсіх беларусаў. А я нават тады яшчэ, калі быў у разгаре была как бы калыханка, я казаў, што а я бацька ўсіх маленькіх беларусаў. Открывайте зонтик и давайте скажем. Дождик, дождик, и крапай. Іх не падманеш, яны альбо ім падабаецца, альбо не. На чым трымаецца наша голова? Што яны могуць? Яны не зашореныя этими нейкімі самым разным, ідэалагічнымі, рэлігіёзнымі, палітычнымі какімі-то шорамі, да? Для іх пофіг, колькі ты зарабляеш, на якой мове ты размаўляеш, дарэчы. Кожны вечар гэтай яснай халоднай восені і штовечар вожык з мядзведзіка збіраліся то ў вожыка, то ў мядзведзіка і пра што-небудзь размаўлялі. Мне вельмі падабаецца, каб дзеці не проста казкі слухалі, да, а калі мы прыпыняемся, например, і кажам, а вось як бы мы далей гэтую невядомую нам казку, кожны з вас як бы гэты сюжэт павярнуў. А вожык дастаў з каморыны скрыпку, паклікаў двух зайцоў і сказаў ім: «Ідзіце, бярыце свае мінулагоднія барабаны і вяртайцеся да мяне». Ніхто ніколі не адменіць дзяцінства. І ніхто ніколі не адменіць казкі. З нагоды гэта я яшчэ хочу сказаць, што самае дзіўнае, але я даведаўся не так давно, што «Пеппі доўгая панчоха» была напісана Астрид Лінгрен у 1941 годзе. Самая жыццелюбівая гераіня з'явілася на свет падчас жахлівай Другой сусветнай вайны. І «Маленькі прынц», ввогуле мой самы любімы, ён таксама быў створаны Экзюпері падчас Другой сусветнай вайны, здавалася б. І гэта таксама, гэта таксама адна з магчымасцей як бы эзопавым языком, як бы казка, як бы дзіцячая казка, сказаць пра тое, што адбываецца зараз. Пусть живет вместе наша башня. Крепко, тесное объятие. Время — кожа, а не платье. Глубока его печать, словно с пальцев отпечатки, с нас его черты и складки, приглядевшись, можно снять. Что не век, то век железный, но клубится сад чудесный, блещет тучка, обниму век мой, рок мой на прощанье. Время — это испытание, не завидуй никому. Времена не выбирают, в них живут и умирают. Большей пошлости на свете нет, чем клянчить и пенять, будто можно те на эти, как на рынке, поменять. Насамрэч я правда пастарэў. А тут барада, да яна яшчэ пасівела. І вось, хочаце верце, хочаце нет, яна пасівела ў жніўні 20-го года. Ну, праўда, гэта праўда. Але безумоўным здабыткам з'яўляецца тое, што я адкрыў проста цэлы свет. Да? Тыя людзі, якія з'явіліся ў маім жыцці пасля 20-го года, гэта здабытак безумоўны. Ведаеш, што вось такое вітае, я не першы, конечно, гэтую думку зараз там пратранслірую, але, так было б класна, вось калі б сабраліся гэтыя, колькі з'ехала, 200-300 ўжо тысяч, я думаю, што не менш. І далі б ім какой-нибудь маленькі кавалачак зямлі, да? І была б гэта нейкая, вось, тая Беларусь, і это было так класна. Вось, я разумею, што это вось яшчэ адна казка, якую Маляваначка бы расказвала. Ну, праўда, гэта было б
Вось гэта і ёсць, для мяне гэта і ёсць Беларусь. Тыя людзі, якія падзяляюць твой светапогляд, да, твае думкі, з якімі табе добра. Нешта такое.